ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку! Усіх со святом! Ви питаєтеся, що за свято у доброранку? Сьогодні усі відзначають День радіо. А віншуємо усіх супрацовників радіо, телебачення і сувязі. Значить, і усіх доброранківців. Колеги, со святом! А ви ведаєте, що екран першого телевізійного прийомника, який змайстравав німецький вучений Макс Дікман, був усього 3 на 3 сантиметри? Такі маленький квадратик? Мінавіто так. А як же глядіть у такий мікроскопічний екран? У їм же усі будуть такі ж маленькі, бицем кропочки. Для того, каб разгледзець штосьці на екрані, треба було причепіць до яго вялізнае павелічальнае шкло. Добре, що зараз можна глядіти телевізор без усілякого павеличального шкла. А я вельми люблю серіали глядеть. Там заусюди такі актери пригожыя. А ведаеце, колькі серый у самым доўгім телесерыяле? 100? Не, больш. 300? Яшчэ больш. Може, 1000? Але гэтага не може бути. І не адгадалі. Самы доўгі тэлевізійны серыял складаўся з 15 762 серый. Ух ты! А назву гэты серыял меў «Путяводны шлях» і выходзіў на экраны на працягу 57 гадоў. Кася, ти б хотіла таким здиматися? Ой, вядома, але гэта, напэўна, вельмі складана. Так, гэты серыял пачыналі глядзець дзядулі з бабулямі, а потым да іх далучыліся іх унукі. А хто з вас ведае, памадой якого колеру карысталіся раней вядучыя тэлебачання? Раней? А гэта калі? Гэта ў часы чорна-белага тэлебачання. Нашы бабулі і дзядулі памятаюць яго. Я лічу, што гэта была памада ружовая ці чырвоная. Спяшаюсь вас здзівіць. Яны карысталіся зялёнай памадай. Зялёнай? А чаму так? Я чытаў пра сакрэты колераперадачы тагачасных камер. Дзеля таго, каб на чорна-белым экране вусны і шчочкі выглядалі натуральна, прыходзілася фарбаваць іх у зялёны колер. Фух, добра, што зараз мае шчочкі ружовенькія, а не зялёныя, ды не чорна-белыя. І мультфільмы мы можам глядзець рознакаляровыя. Давайте зараз жа такі і паглядзім. О, а нам даслалі віншаванні. Вельмі прыгожыя і рознакаляровыя малюнкі. Ад каго яны? Ад нашай пастаяннай глядачкі Дашы Цалуевай з Барысава. О, Даша вельмі любіць маляваць і свой святочны малюнак назвала «Рыжык і торт яго мары». Пачастуемся тортикам? Ой, толькі на ім і мышы, і рыбкі. Я іх трошкі баюся, ой. Так яны ж цукровыя і нават вельмі смачныя. О, цукровыя мышкі? Здорава! Такога падарунка ў нас яшчэ не было. Дзякуй, Даша! А яшчэ нас вельмі парадаваў ліст ад Паліны і Віталіны Кавалені з горада Калінкавіча Гомельскай вобласці. Можна лічыць, што ён таксама святочны. Адна з сястрычак намалявала вельмі прыгожую птушку ў Дода. І ён быццам на баль прыбраўся. А спачатку да моднага цырульніка схадзіў. Мастак даў падрабязную інфармацыю пра жыццё і звычкі гэтай птушкі. Аказваецца, сустрэць такога прыгажуна можна ў паўднёвай частцы нашай краіны. А вось зімаваць у Доды любяць у паўднёвай Афрыцы. Дарэчы, падчас зімоўкі яны сустракаюцца са сваімі далёкімі сваякамі, птушкамі-насарогамі. Якая вясёлая назва! Так, сваякі птушкі ўвесь час высвятляюць, хто з іх прыгажэйшы. Удот, мусіць, сцвярджае, што ён самы лепшы і любіць пахваліцца сваім пярэстым пер'ем ды чубчыкам, які раскрываецца быццам вялікі веер. А гэта што за птушка, ведаеце? О, я такую бачыла, калі падарожнічала па Палессі. Калі бачыла, скажы назву. Назву я забылася. Скажы сумленна, што ты, Кася, яе і не ведала. Ведала. Я просто хотела проверить, ці ведаеце вы такую птушку? Кася, ты выкруцішся ў любых абставінах. Ха-ха, нічога і не выкручваюся. Вы лепш раскажыце, што вы пра гэту птушку ведаеце? А нам падрабязна пра яе Паліна і Віталіна Кавалені напісалі. Асаблівасць кулікоў у тым, што яны робяць гнёзды ў купінах, а як толькі выведуць птушанят, адпраўляюцца з імі на бераг вадаёмаў.
калі будете прагульвацца па беразе ракі ці возера, уважліва прыглядзіцеся да птушак. Сярод іх абавязкова будзе кулік. Яшчэ раз паглядзіце на малюнак ад Паліны і Віталіны і добра запомніце, як выглядае гэта птушка. Цяпер мы куліка ні з якой другой птушкай не пераблытаем. Сястрычкі Кавалені дапамаглі нам зрабіць святочны настрой. Паглядзіце, якія каляровыя і яскравыя ў іх яшчэ малюнкі. Дзякуй вам, дзяўчынкі. Зараз чакайце падарункі ад нас і ад часопісаў «Умняша». А яшчэ адзін падарунак для ўсіх гледачоў. Святочны мультфільм. А як вы думаеце, у якой краіне жыхары глядзяць тэлевізор больш, чым дзе? Аліса, дай падказку, куды круціць глобус. Ад нас на ўсход. А ці далёка туды ляцець? Так, вельмі далёка. Шукайце краіну, якая знаходзіцца на астравах. Японія? Менавіта так. Лічыцца, што жыхары Японіі глядзяць тэлевізор больш, чым усе. А што яны любяць глядзець? Інфармацыйныя, музычныя, навуковыя праграмы ці мульцікі? Вось гэтага ніхто не паспеў падлічыць. А я дакладна ведаю, што больш за ўсё мульцікаў глядзяць нашыя дзеці. З гэтым не паспрачаешся. У адным добраранку іх колькі. А як вы думаеце, колькі мульцікаў мы запланавалі паказаць вам сёння ў нашым выпуску? 2, 3 ці нават 4. А адказ атрымае той, хто паглядзіць увесь добраранак. Уявіць цяжка, што быў час, калі мульцікаў не было. Так, яшчэ 100 гадоў таму дзеці нават і не здагадваліся, што могуць быць мульцікі. А давайце паўторым, колькі гадзін дзецям можна сядзець перад экранам тэлевізара. Сябры, вы гэта ведаеце? Можна паглядзець тэлевізар 2 разы на дзень, не больш за 40 хвілін. Ну, напрыклад, добраранак раніцай і калыханка ўвечары. І яшчэ адзін маленькі мультфільм. І сядзець пры гэтым трэба не вельмі блізка да экрана. Пра гэта нашым гледачам не трэба нагадваць. Яны за сталом сядзяць з роўнай спінкай і на дастатковай адлегласці глядзяць мульцікі. А зараз давайце сядзем перад тэлевізарам па ўсіх правілах і паглядзім яшчэ адзін мультфільм. А яшчэ сёння, сябры, не забудзьцеся зрабіць сонечную зарадку. Ведаеце, як яе рабіць? Давайце зараз патрэніруемся. А калі вы выйдзеце на вуліцу, зрабіце яе самі. І першае практыкаванне сонечнай зарадкі. Гэта шчырая усмешка. Усе усміхнуліся. Добра. А зараз паспрабуйце рукамі дацягнуцца да Соніка і абняць яго. А цяпер давайце яшчэ раз усміхнемся Соніку і вернем яго на неба. Ну як? Паспрабуем зрабіць гэтыя практыкаванні на вуліцы. І яшчэ абавязкова ўдыхнем цудоўны водар майскіх кветак. Сонечнага дня ўсім. А ад нас яшчэ адзін мультфільм. І да сустрэчы зранку. У нашым добраранку!